Іх бітва сярэднявечча, якая вызначыла лёс многіх еўрапейскіх народаў. Это быў дзень, у які загінула каля 15 тысячаў чалавек. Это была яшчэ адна старонка нашай гісторыі. Пасля таго, як вялікі князь Вітаўт падпісаў замірэнне з маскоўскай дзяржавай, стала магчымым распачаць барацьбу з тэўтонскім ордэнам. Прычынай канфлікту сталі жамойцкія землі, якія вялікае княства літоўскае імкнулася вярнуць сабе. Ягайла выступіў саюзнікам княства ў гэтым канфлікце. Невядома, хто больш быў зацікаўлены у перамозе над тэўтонскім ордэнам. Ці Польша, ці Вялікае княства літоўскае. Польша вельмі прагнула вярнуць Памор'е, гданьскае Памор'е, якое крыжакі адабралі ў пачатку 14 стагоддзя. Так што да гэтай бітвы, да гэтага разгрому крыжакоў цягнулі дзве дзяржавы аднолькава. На пачатку ліпеня 1410 года Вітаўт і Ягайла прыводзяць свае войскі ў Прусію для генеральнай бітвы. 15 ліпеня стала вызначальнай датай, калі аб'яднаныя войскі Вялікага княства і Польскага каралевства сышліся ў бітве з сіламі тэўтонскага ордэна каля прускіх вёсак Грунвальд ды Таненберг, альбо Дуброўны, як падаецца ў беларускіх летапісах. Да нядаўняга часу пра ўдзел беларусаў у Грунвальдскай бітве ўвогуле не гаварылася. Наадварот, у расійскай гістарыяграфіі падкрэслівалася роля 3 смаленскіх палкоў. І гэта была такая падстава сцвярджаць, што рускія бралі чынны ўдзел у Грунвальдскай бітве. Аказалася, што гэтыя рускія смаленскія палкі – это палкі з этнічна-беларускіх земляў. Там Славская, Віцебская і Смаленская. Смаленская земля – это этнічна-беларуская тэрыторыя, што прызнавалі самыя расійскія этнолагі. Вось, калі гаварыць пра рэальны ўдзел беларусаў у бітве, то можна сказаць, што ён быў не нашмат меншы за ўдзел палякаў і нашмат большы за ўдзел літувісаў. У князя Вітаўта было болей за 40 харугваў з земляў Вялікага княства літоўскага, у тым ліку 28 з беларускіх земляў. Сярод іх Берасцейская, Ваўкавыская, Віцебская, Гарадзенская, Пінская, Полацкая, Новоградская, Смаленская. Харугва – вайсковая адзінка ў Вялікім княстве літоўскім, якая налічвала прыкладна 250 чалавек. Агулам войска Вітаўта, большасцю у якім былі беларусы, складала каля 12 тысячаў вершнікаў. Войска Ягайлы – каля 14 тысячаў. Сілы тэўтонаў, якімі кіраваў вялікі магістр ордэна Ульрых фон Юнінген, налічвалі каля 16 тысячаў чалавек. У развагах пра Дубровінскую бітву у нас часта, на жаль, атаясамляюць яе з такім супрацьстаяннем славянскага свету з нямецкім. Мне здаецца, гэта грубая і неапраўданая мадэрнізацыя гісторыі. І не будем тут удавацца ў тое, калі ў сапраўднасці пачынае выяўляцца антаганізм этнічны і канфесійны, а проста хаця б звернемся да канкрэтных фактаў. У войску, якое правёў Ульрых фон Юнінген, вялікі магістр нямецкага ордэна, самыя немцы складалі добра калі 40%. Затое не менш 1/3 гэта палякі і прусы. І калі яшчэ ўлічыць, што тут было нямала чэхаў, мараваў, кашубаў, памаранаў, то ў выніку славяне і балты будуць мець вельмі вялікую ўдзельную вагу ў войску нямецкага ордэна. А гэта тыя ж самыя славяне і балты, хто складаў армію Вітаўта і Ягайлы. Многія гісторыкі лічаць, што вызначальным момантам бітвы стаў тактычны манёвр Вітаўта. Харугвы Вітаўта пасля некалькіх гадзінаў сечы пачалі адступаць. Асноўныя сілы ордэна з левага флангу адразу памкнуліся за імі і ўвязлі каля абозаў арміі Вялікага княства. Гэта прывяло да таго, што баявыя парадкі цяжкаўзброеных рыцараў разамкнуліся і расцягнуліся па мясцовасці.
Тым часам да ўступлення польскага войска ў бітву нямецкіх рыцараў мужна стрымлівалі і амаль цалкам палеглі ў лютай сечы беларускія харугвы былой смаленскай зямлі, аршанская, амсціслаўская і смаленская. Толькі ў другой палове 20-го стагоддзя выявілася з аднаго ліста ордэнскага военачальніка, што гэта быў маневр, тактычны маневр, пераняты літвінамі ад усходніх суседзяў, ад татараў. Калі удаюцца яўныя уцёкі, рыцары кідаюцца пераследаваць, ламаюць шэрагі, іх акружаюць і забіваюць паадзіночцы. І так сталася ў гэтай бітве, а тры так званыя смаленскія палкі, яны асталіся на месцы прыкрываць польскі фланг, каб не разграмілі крыжакі палякаў з флангу. Фланг прыкрылі, цалкам паляглі, і гэта яшчэ раз пацвярджае тое, што гэта быў прадуманы маневр. Дзякуючы манеўру Вітаўта, войска ордэна было неўзабаве абкружанае і амаль цалкам знішчанае. Трэба адзначыць, што калі б Вітаўт і Ягайла працягвалі пагоню за рэшткамі войска тэўтонаў, то маглі б, карыстаючыся панікай і разгубленасцю, захапіць і сталіцу ордэна, замак Мальбарк. Аднак вельмі шмат сілаў было аддадзена бітве. Ваярам быў патрэбны адпачынак. Да таго ж ёсць меркаванне, што Вітаўту невыгадна было поўнае знішчэнне ордэна, сілы якога яшчэ можна было б выкарыстаць у суперніцтве з Ягайлам. Пасля набажэнства і балявання войскі саюзнікаў рушылі далей у Прусію. Гарады і замкі здаваліся без супраціву, прысягаючы на вернасць пераможцам. Аднак, удала скарыстаўшы адпушчаны ім час, тэўтонцы добра падрыхтаваліся да абароны Мальбарка. Двухмесячная аблога замка не дала вынікаў. Спачатку Вітаўт, а за ім і войска Ягайлы вярнуліся на радзіму. Што датычыць шансаў Вітаўта і Ягайлы авалодаць сталіцай ордэна, то мне здаецца, яны ад пачатку былі мізэрныя. І справа не толькі ў тым, што яны прамарудзілі і не пайшлі адразу на сталіцу. Пасля такой сечы войска і не магло адразу ісці, но мусіла адпачыць добра і перастроіцца і пачаць нармальны марш. Бо пагоня за уцекачамі нічога і не дала б. Галоўнае было ў тым, што контур Генрых фон Плавань, які адказваў за абарону межаў ордэна там, у Памор'і, толькі пачуўшы пра вынік бітвы пад Дуброўнаю, вельмі энергічна ўзяўся рыхтаваць сталіцу да абароны. Ён вельмі хутка за пару дзён сабраў каля 4000 воінаў у Мальбарку і зрабіў Мальбарк непрыступнай цвярдыняй. І у дадатак з інфлянскага ордэна на дапамогу быў высланы значны кантынгент рыцараў, і са Святой Рымскай імперыі таксама ішло войска на дапамогу Мальбарку. І ў той сітуацыі, я думаю, у Ягайлы і ў Вітаўта самым разумным рашэннем было зняць аблогу. Першым да гэтага прыйшоў Вітаўт, а потом Ягайла. Параза ў Грунвальдскай бітве стала сур'ёзным ударам для тэўтонскага ордэна, які ўжо ніколі не зможа аднавіць сваю былую моц. У 1411 годзе у Торуне паміж ордэнам з аднаго боку і Вітаўтам ды Ягайлам з другога была заключена мірная дамова. Грунвальдская альбо Дубровінская бітва стала ўзорам мужнасці і тактычнага майстэрства. Значную ролю ў ёй адыгралі літвіны. Без мужнасці смаленскіх харугваў і стратэгічнага таленту Вітаўта гэты дзень мог быць іншым. Адна з самых буйных бітваў сярэднявечча стала слаўнай старонкай беларускай гісторыі.